Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. І нарэшце да нашай студыі дайшла рэдкі госць, але заўсёды прыемна бачыць і чуць прадстаўніцу, кіраўніцу, дакладней, міжнароднай камісіі каардынацыйнай рады, актывісткі беларускай дыаспары ў Славеніі Александру Мамаеву. Прывітанне, спадарыня Александра. Прывітанне, вельмі радая тут быць. Якім ветрам вас занесло ў Варшаву? Рэдкі вы тут гость, ну прынамсі, можа быть і часто, але тут как бы не проявляетеся. Не, ну стараюсь заўсёды да вас прыходзіць, калі ёсць такая магчымасць, а ветрам пронесло еўрапейскім, дакладней Рады Еўропы. Учора адбылося мерапрыемства па прынцыпах недыскрымінацыі з Радай Еўропы. Я так мела гонар дапамагаць таксама ў арганізацыі, рэкамендаваць удзельнікаў, і таксама мяне запрасілі, бо у каардынацыйнай радзе мы прымалі заяву о прынцыпах недыскрымінацыі, якую распрацавалі сумесна з Радай Еўропы беларускія юрысты, адвакаты, беларускі хельсінскі камітэт, і вось у каардынацыйнай радзе яна была прынята. Зараз ёсць такая заява ўсіх дэмакратычных сіл Беларусі аб тым, што яны будуць імплементаваць прынцыпы недыскрымінацыі ў сваёй працы і таксама ва ўсіх законах будучай Беларусі. Ну давайте да таких актуальных тэмаў. Апошнія свае дні дажывае каардынацыйная рада трэцяга склікання, ну дакладней, вось кадэнцыя яе ўжо завяршаецца, і перыядычна я пытаюся у розных прадстаўнікоў як каардынацыйнай рады, так і палітычных структур і экспертаў, ну вот што тая каардынацыйная рада вось за 2 гады, вот трэцяе скліканне калі браць, што яны зрабілі, чым яны адзначылі, чым яны могуць пахваліцца. І ўсе, каго б я не спытаўся, пачынаюць свой адказ: а вот на міжнародным узроўні мы. А паколькі вы у нас кіраўніца міжнароднай камісіі каардынацыйнай рады, то можна сказаць, усе поспехі і дасягненні гэтага склікання каардынацыйнай рады на вашай працы трымаюцца, ці як это разумець? Ну, я б вельмі хацела так думаць. Я думаю, што часткова гэта справедліва. Я вельмі радая, што там і калегі, і іншыя прадстаўнікі дэмакратычных сілаў адзначаюць, што міжнародная праца каардынацыйнай рады, асабліва ў гэтай кадэнцыі, была вельмі актыўная. І калі там шчыра кажучы, без такой штучнай сціпласці, сапраўды шмат гэтай працы, судзячы па справаздачах камісій, рабіла менавіта каардынацыйная рада. І гэта была і міжнароднае прадстаўніцтва, гэта дзякуючы таму, што ў нас ужо ёсць такія інстытуцыяналізаваныя адносіны з Радай Еўропы, да, то есть гэта кантактная група, гэта дэлегацыя, сапраўдная паўнавартасная дэлегацыя беларускіх дэмакратычных сіл з чальцоў каардынацыйнай рады. У ПАРЭ мы удзельнічалі ў 5 сесіях, зараз вось будзе 6-я, потым удзельнічалі актыўна, і ў ПАРЭ гэта таксама адзначаюць. Гэта створана яшчэ дэлегацыя ў кангрэсе мясцовых і рэгіянальных уладаў, гэта яшчэ адна дэлегацыя, якая працуе. Вось зараз якраз вярнуліся з сесіі, будзе рэзалюцыя па Беларусі і так далей. Акрамя гэтага, зараз мы працуем над стварэннем такой жа дэлегацыі, можа скрышку такім ценевым статусам у АБСЕ. Ёсць прынятае рашэнне, мы працуем над тым, каб была рэзалюцыя у АБСЕ, то есть гэта яшчэ адна пляцоўка можа быць. Гэта удзел у Еўранест, і таксама ідуць размовы аб тым, каб там была сваё прадстаўніцтва сталае, каб была рэзалюцыя, там можна працаваць гэтак жа сама, як у ПАРЭ. Гэта альянс груп за дэмакратычную Беларусь, гэта сустрэчы з парламентамі, гэта праца з еўрапейскай камісіяй, кансультатыўная група Беларусь Еўразвяз. І таму так, сапраўды, я сваю задачу бачыла менавіта ў гэтым, і вельмі шмат працы, яна такой недзе бачнай, да, на міжнароднай арэне, калі там ёсць нейкія івэнты, але вельмі шмат і нябачнай працы па распрацоўкі пазіцый, па распрацоўцы дакументаў, полісі-пейпер, нейкіх прапаноў і рэкамендацый там да еўракамісіі. Гэта праца над рэзалюцыямі, то есть просто каб уключыць Беларусь у нейкую там, не ведаю, рэзалюцыю, каб згадаць яе там. Это вельмі вялікая праца, каб знайсці гэтыя рэзалюцыі, паразмаўляць з сакратарыятам, дадаць нейкія праўкі, часам збіраць подпісы, прыходзіцца там на галасаванні нейкім чынам там прасіць падтрымаць. І сама арганізацыйная праца і па візітах, і па стварэнню гэтых дэлегацый. То есть у нас у каардынацыйнай радзе усе дэлегацыі абіраюцца, то есть кожны раз гэта працэдура выбараў, намінацый кандыдатак і гэтак далей. Таму, да, я вельмі радая, я вельмі, насамрэч, я вельмі задаволеная тым, як працавала міжнародная камісія ў гэтай кадэнцыі і тым, якія поспехі яна дасягнула.
адразу узнікае пытанне у людзей, якія можа быць далёкія ад экспертнасці, далёкія ад актыўнага удзелу ў палітычным жыцці, якія кажуць, ну вот а на маё асабістае прыватнае жыццё звычайнага беларуса в эміграцыі, у дыаспары, а тым больш унутры Беларусі, як гэта ўсё ўплывае? Гэта якраз тое, чым я спрабавала займацца, і тое, чым у мяне вось 2 гады гэта быў асноўны прыярытэт і ў народных амбасадах, калі я працавала і працую, і таксама у міжнароднай камісіі гэта абарона правоў беларусаў за мяжой. Гэта легалізацыя, што рабіць беларусаў без пашпартоў, гэта даведкі, апастылі, гэта пытанне бяспекі, каб іх не дэпартавалі, не пераследавалі праз Інтэрпол, і гэта пытанне мабільнасці, каб не былі зачыненыя межы, каб беларусам і іх сваякам у Беларусі выдавалі больш візаў. Гэта ўсё ідзе не так хутка, не так эфектыўна, як нам бы хацелася, але ў розных краінах ёсць нейкія поспехі, і моя таксама задача была у супрацы з іншымі дэмакратычнымі сіламі збіраць гэтыя кейсы і даносіць іх на ўсіх узроўнях, каб краіны мянялі сваю палітыку ў дачыненні да беларусаў, каб да нас не ставіліся як да звычайных мігрантаў, каб да нас ставіліся як да, я, мабыць, сказала, ахвяраў транснацыянальных рэпрэсій, што гэта вымушаная дэпартацыя і што гэта не эканамічная міграцыя, што для нас патрэбныя нейкія асобныя умовы, такія, напрыклад, як былі для ўкраінцаў, якія бежалі ад вайны ва ўкраіне. І вось гэта тое, на чым мы можам уплываць на кожнага беларуса, прынамсі за мяжой гэта больш тычыцца, але вось, калі мы кажам пра візы і тых, хто ў Беларусі таксама. Ну і другое вельмі важнае, гэта тое, што Беларусь не забываюць. Што я разумею, што сітуацыя ў Беларусі зараз ненармальная, яе трэба мяняць. Палітыкам прасцей проста забыць пра Беларусь, і Лукашенко намагаецца, каб забылі пра Беларусь, каб працавалі, каб знялі санкцыі і гэтак далей, і тады для ўсіх беларусаў сітуацыя застанецца такая ж, як яна ёсць. І нават там, як кажуць, давайце вернем, і будзе як у 2019 годзе, але ў 2019 таксама не было ні бяспекі беларусаў, ні правоў палітычных, ні нармальнага палітычнага жыцця. Мільён беларусаў страціла на той момант, Беларусь страціла больш за 1 мільён беларусаў за гады праўлення Лукашенка. Гэта ненармальная была сітуацыя. Я, напрыклад, не хачу вяртацца ў 19 год, я хачу нармальную дэмакратычную краіну. Калі ўсё ж таки вярнуцца да тэмы вось, ну скажем, адвакацыя беларусаў у беларускай дыаспары, ну найперш за мяжой, хаця, конечно, пытанне візаў это і тых, хто у Беларусі знаходзіцца. Але ці атрымліваецца давесці і вырашыць гэтую сітуацыю, таму што мы глядзім, што міграцыйная палітыка мяняецца ў краінах, і чым далей, тым больш дрэнныя умовы для беларусаў становяцца. Адвакацыя адбываецца, пачынаючы ад Ціхановскай той же самой, завяршаючы там і вашай працай, і нават працай тых можна ўзгадаць, бо адвакатуюць правы чалавека і той же самы Кавалеўскі, Гарбунова і ўсе астатнія. Але ніяк не атрымліваецца. А чым далей ад 20-го года, тым больш вось гэтыя забываюцца праблемы, якія ёсць. Вось сітуацыю не змяніць атрымліваецца. Вот б'емся, а толькі горш становіцца. Ну, калі мы кажам пра нейкую агульную тэндэнцыю, такую доўгатэрміновую, то я б сказала, што сітуацыя ў нейкіх краінах пагаршаецца, у нейкіх паляпшаецца. Напрыклад, у нас ёсць прыклад Гішпаніі, дзе пачалі прызнаваць пратэрмінаваныя пашпарты. І для беларусаў у Гішпаніі гэта адзначае, што яны зараз могуць падоўжыць свой легальны статус, атрымаць там ВНЖ, ПМЖ з гэтым пратэрмінаваным дакументам, мець там банкаўскі рахунак і гэтак далей, і мець нармальнае жыццё. І для канкрэтна гэтай краіны гэта вельмі вялікі поспех. Задача на міжнароднай арэне збіраць вось такія кейсы, імі дзеліцца і казаць, паглядзіце, а вось у Гішпаніі атрымалася. Ці там прыклад Славенія, дзе народная амбасада дамаглася, каб не патрабавалі даведак, аб шлюбе ці аб несудзімасці, а можна было проста напісаць заяву. І калі ёсць гэты пазітыўны кейс, мы таксама размаўляем і кажам у другіх краінах. Калі ласка, рабіце як Славенія. Мы дзякуем там гэтым краінам, і мы ставім іх у прыклад і збіраем па кожнай праблеме усе гэтыя добрыя кейсы для таго, каб было зразумела, як гэта могуць рабіць іншыя краіны.
Але ёсць і негатыўныя, сапраўды, напрыклад, у Германіі, заўсёды прыводжу гэты прыклад, там праблемы з тымі ж пашпартамі замежніка, таму што іх выдаюць толькі тым, у каго была гуманітарная віза. Такіх не вельмі шмат. І што рабіць беларусам, якія там ужо жылі, напрыклад, да, там да 20-го года, а пашпарт скончыўся, зараз незразумела, іх вымушаюць ісці падавацца на міжнародную абарону. І тут мы таксама адвакатуем, каб ўсё ж такі, што ім не патрэбны новы статус, ім патрэбны просто новы дакумент. І у Германіі быў добры прыклад, калі была ўнутраная інструкцыя МЗС, як працаваць з беларусамі, але яна была не публічна, і праз год она просто перастала працаваць, да яе перасталі звяртацца, і на месцах зноў жа пачалі, забываючы пра ўсе гэтыя рэкамендацыі, пачалі патрабаваць усе тыя ж рашэнні. Таму адвакацыя гэта пастаянная праца. То есть нават нігде праблема ўжо недзе вырашана, але не зафіксавана ў законе ў нейкіх публічных дакументах, праз год сітуацыя можа змяніцца. І таму тут не толькі там офіс Ціханаўскай, не толькі вышэйшы палітычны ўзровень, але дыяспора, народныя амбасады павінны, не ведаю, па кожным кейсе звяртацца, працаваць, нагадваць, актуалізаваць інфармацыю. Таму так важна трымаць Беларусь, каб пра яе помнілі, каб не казалі, у вас ужо ўсё там супакоілася, палітзняволеных выпускаюць, у вас в краіне дэмакратыя, вам не трэба там вырашаць ніякія вашы праблемы. Таму гэта такая, вось, калі не рабіць гэта пастаянна, не аднаўляць, то сітуацыя будзе пагаршацца. Спадарня Александра, з даўніх часоў ёсць такое ўражанне і меркаванне, што ўсё, на што здольныя еўрапейскія структуры, кшталту там Савета Еўропы, Еўрапарламента, можа быць нават Еўракамісіі, гэта з любой нагоды выказаць вялікую заклапочанасць. Всё, болей нічога. Вот вашыя ўражанні, здольныя яны неяк уплываць на сітуацыю, дапамагаць вырашаць праблемы, ці там вы выступілі перад, умоўна кажучы, там у паре, усе послухали вас и сказали, да, сапраўды, давайте упишем там у резолюцию, там вот такое-то там падтрымаць беларусаў, там дапамагчы, там паспрыяць, вот, ну написали и все. Тут, конечно, па-першае, заўсёды трэба разумець сферу кампетэнцыі кожнай еўрапейскай інстытуцыі. Гэта цяжка, таму што ёсць еўрапейскі савет, Савет Еўропы, Савет еўрапейскага звяза, і тут сапраўды цяжка гэта ўсё разабрацца, сапраўды падаецца, што палітыкі толькі выказваюць заклапочанасць. Але насамрэч гэта вялікія інстытуцыі, бюрократычныя, і ў іх ёсць свае механізмы. І калі мы іх ведаем, то імі можна карыстацца. Напрыклад, у паре. Можна проста выказваць заклапочанасць, але ёсць, напрыклад, там депутат Пульгаль, які зрабіў рэпорт па праблемах беларусаў у выгнанні. Потым была рэзалюцыя паре, потым была канферэнцыя ў Люксембургу па праблемах беларусаў, потым былі люксембургскія рашэнні. Выдатная такая настольная кніга для парламентаў, як яны могуць дапамагаць беларусам. Але сама па сабе кніга не працуе. Таму на кожную сустрэчу з нацыянальнымі дэлегацыямі падчас сустрэчу паре, такіх было больш за 25, я прыношу вось гэту чырвоную кнігу люксембургскія рашэнні і прашу іх дапамагаць імплементаваць. Ну вот нарэшце мы даведаліся, прынамсі, якую кнігу трэба дарыць еўрапейскім палітыкам, а то тут спрэчак шмат было. Прынамсі парламентарам, так, люксембургскія рашэнні, выдатная кніга і выдатны падарунак, і сапраўды вось такая, я сабе там часам жартую, што я такі амбасадар люксембургскіх рашэнняў. Але мы ідзем яшчэ далей, мы зараз спрабуем зрабіць IT-інструмент, IT-платформу, на якую сабраць не проста рэкамендацыі, а сабраць працуючыя кейсы, як у кожнай краіне гэтыя праблемы вырашаюцца. І каб кожная краіна ўжо на ўзроўні ўрада, якія прымаюць рашэнні па законах, па прымяненні гэтых правоў і па змены сітуацыі маглі зайсці, атрымаць інфармацыю і вырашаць гэтыя праблемы. Калі мы кажам пра Еўрапарламент, то тут сапраўды крышку іншая сітуацыя, да, як і любы парламент, гэта, ну, такое, гаварыльня, да? Гэта стварэнне нейкіх, гэта уздым пытанняў, стварэнне кропак погляду, гэта дыскусіі, гэта абмеркаванне гэтых праблемаў вельмі важна, калі гэта гучыць. Але мы таксама разумеем, што Еўрапарламент уплывае на фінансаванне і на бюджэт усяго Еўрапейскага Саюза. І гэта таксама мы бачым, што тут можа быць нейкія вось сферы ўплыву, напрыклад, пра дапамогу, падтрымку той жа грамадзянскай супольнасці. Еўракамісія — гэта выканаўчы орган, і яе рашэнні
становятся абавязковымі. Калі мы кажам, напрыклад, пра праблемы, тое, што мы, напрыклад, рэкамендуем зараз Еўракамісіі, там Еўрапейскаму савету наконт пашпартоў. Гэта такая моя ідэя, якую я зараз спрабую адвакатаваць. Ёсць, напрыклад, праблема з банкамскімі рахункамі. І ёсць дырэктыва Еўрапейскага савета аб тым, што існуе асноўны банкаўскі рахунак, які могуць атрымаць усе там грамадзяне трэціх краінаў, якія маюць легальны статус. Гэта у тым ліку там студэнты, суіскальнікі нават на статус уцікача, уцікачы і так далее. І банк не можа адмовіць без нейкіх сапраўды прычынаў, ён гэтай прычыны павінен указаць. І вось гэты асноўны банкаўскі рахунак, гэта сапраўды выхад, гэта універсальны інструмент, які ёсць і дзейнічае ў кожнай краіне Еўрапейскага звязу. І тое, што мы хочам спрабаваць, гэта каб такая дырэктыва была наконт асноўнага дакумента, як basic document, каб у кожнай краіне для замежнікаў, якія не могуць атрымаць дакумент сваёй краіны, быў такі дакумент. Гэта можа быць travel документ, гэта можа быць пашпарт замежніка, і павінны быць уніфікаваныя правілы іх атрымання. І вось тут у нас ужо ідзе праца з усімі еўрапейскімі інстытуцыямі. Да, мы можам прасоўваць гэтую ідэю, каб была рэзалюцыя ПАРЭ, таму што гэта будзе такая як рэкамендацыя з кропкі гледжання правоў чалавека. Ёсць еўрапейскі парламент, які можа даць такое даручэнне разглядзець гэтую прапанову. Ёсць еўрапейская камісія, якая можа ініцыяваць, прыняць і кантраляваць імплементаванне. І тады на ўсім еўрапейскім узроўні гэтая праблема будзе вырашана. Спадар Александр, давайте, может быть, трошку далей пойдем. Я хотел бы звярнуцца да вот праз все ж таки міжнародныя інстытуцыі, працу іх да наших беларускіх інстытуцый. Координацыйная рада, праца вось вашай камісіі і адмысловай дэлегацыі у парламенцкай асамблеі Савета Европы. І гэта не сакрэт, што у прынцыпе ёсць такое как бы стаўленне залежыць ад агульнага ўражання, ад структуры, якая дэлегуе сваіх прадстаўнікоў. І вот вы, скажем, дамагліся, каб была прадстаўлена координацыйная рада, дымсілы праз координацыйную раду з такой вось міжнароднай структуры, і так как бы з павагай ставяцца, і раптам адзін скандал Мельніковай той же самый, другі скандал, невядома там наколькі ён дайшоў, не дайшоў, там Павел Палпалыч можа по-рознаму там казаць, что это там габійскія вбросы, там навошта это абмяркоўваць, но але тэма ўсё адно ёсць, вот там как бы абвінавачванні, якія там таксама прагучалі, потым незразумелая сітуацыя, а яна была карпушонак у складзе дэлегацыі, потым спробы новага чалавека наўзамен яе там увесці, а яна то ўваходзіць, то не ўваходзіць, там то выходзіць, то выдаляюць, то не выдаляюць. Ну, сэнсе, там наш працягвала пэўны час яшчэ заставацца у дэлегацыі, хоць ужо і з'ехала, ўжо тут і не была, і не працавала, і гэтак далей. То бок, як вось гэты умоўна вот шлейф скандальны уплывае на стаўленне на ввогуле на магчымасці працаваць у гэтых структурах? Ну, канешне, гэта стварае такі адпаведны фон. І тут вельмі шмат залежыць ад таго, як паводзіць сябе і координацыйная рада, як інстытуцыя, і наколькі яна можа на такія выклікі рэагаваць. І наколькі яна можа выкарыстоўваць заканадаўства краіны, дзе яна знаходзіцца, напрыклад, да, і унутраныя нейкія механізмы. З Мельнікавай, я памятаю, вось гэта была там другая сесія, і амаль на ўсіх сустрэчах, там першыя там 1-2 дня былі вось гэтае пытанне, а а гэта там КГБ, ці гэта там скрадзеныя грошы, ці нешта яшчэ. І мы падрыхтавалі пазіцыю, разаслалі ўсім нацыянальным дэлегацыям і стараліся выкарыстоўваць толькі тое, што было вядома, толькі факты. І калі мы ідзем па фактах, то мы разумеем, што ціск быў і застаецца. Ці ён быў выніковым ці выніковым, не выніковым, ці супрацоўнічала ці не, мы не ведаем, але ціск быў. Потым мы ведалі і пра там супрацоўніка КДБ, і тое, што за ёй сачылі, тое, што яна атрымлівала пагрозы. Гэта ўсё было. І далей мы проста казалі, што ў нас ёсць адмысловая камісія ў координацыйнай радзе, якая даследуе гэта, што мы правядзем ратацыю згодна з нашымі працэдурамі, гэта было зроблена, і што мы будзем інфармаваць аб
нейкіх зменах і мы гэта робім. І гэта тое, што дапамагае мінімізаваць нейкія персанальныя ўплывы. Гэта тое, як інстытуцыя спраўляецца з такімі выклікамі, таму што адзін чалавек гэта не ўся інстытуцыя. На шчасце. І мы разумеем зараз, што Анжэлікі больш няма ў каардынацыйнай радзе, яе больш няма ў дэлегацыі ПАРЭ, але і дэлегацыя, і каардынацыйная рада працягваюць працу. І далей гэта была рэпутацыя тых людзей, якія там засталіся, і як яны далей працавалі, да? І калі бачаць, што мы актыўныя, мы удзельнічаем у працы камітэтаў, мы праводзім брыфінгі, мы шчыра распавядаем пра ўсю сітуацыю, пра ўсе складанасці. Мы склалі, напрыклад, дакумент па ўсяму пераследу там чальцоў дэлегацыі і каардынацыйнай рады, і там сапраўды бачны гэты там пераслед і пагрозы і гэтак далей. І вось гэта дапамагае паказаць, што мы сур'ёзныя партнёры, што нягледзячы на нейкія скандалы мы працуем. Тое ж самае з Ольгай Карпушонак. Мы разумеем, што я, як кіраўніца дэлегацыі, не магу даваць ацэнку без нейкіх фактаў. І пакуль фактаў няма, пакуль няма нейкіх ці судовых рашэнняў, ці незалежнай камісіі, ці вось нечага яшчэ, я не магу на гэтым грунтаваць сваё меркаванне і прымаць нейкія рашэнні. Але ў нас ёсць працэдуры. Мы разумеем, што Вольга, яе адклікала фракцыя, з дэлегацыі ПАРЭ, мы правялі згодна з нашымі працэдурамі новыя выбары і на наступную сесію паехала ўжо адноўленая дэлегацыя згодна з працэдурай. І тут мы арыентуемся каардынацыйнай рады, мы арыентуемся на правілы ПАРЭ, спрабуючы выкарыстоўваць іх усе. У тым ліку мы глядзелі, як ці ёсць нейкія механізмы ў такіх сітуацыях там патэнцыйнага нейкага харасмента у ПАРЭ. Прааналізаваўшы ўсе гэтыя механізмы, мы зразумелі, што тут гэта не кейс ПАРЭ, ПАРЭ не павінна нейкім чынам высвятляць гэтыя абставіны, таму што гэта нерэлевантны прыклад. Там ніякім чынам не выкарыстоўвалася ПАРЭ, і ПАРЭ сама туды не умешвалася, да? То есть гэта не быў нейкі там дадатны складнік. Таму вось, да, інстытуцыі, працэдуры і такая адкрытасць і адказнасць не замятаць куды-небудзь там пад дыван, а спрабаваць распавядаць, у якіх умовах мы працуем і што мы з гэтым робім, каб гэтага не паўтаралася. Ваше меркаванне ў звязку з гэтым таксама пытанне, якое вельмі актыўна абмяркоўвалася пасля гэтых сітуацый у каардынацыйнай радзе, і ўзнікла нават такая ініцыятыва, каб усе дэлегаты прайшлі паліграф. І ну с аднаго боку, калі ты звычайны дэлегат, ну ты удзельнічаеш у працы каардынацыйнай рады, але там можа быць там не маеш доступу да нейкай дакументацыі, тым больш не ездзіш у міжнародныя структуры, там не маеш доступу да нейкіх там дакументаў, рашэнняў там ці яшчэ чаго-нибудь унутранай кухні таго ж самага ПАРЭ, можа і не трэба. Але калі хтосьці мае, ну скажем так, дзесьці такой крытычны доступ да нейкай крытычнай інфармацыі, можа сапраўды варта было б ці не? Вот ваша пазіцыя по этому пытанню. Ну, моя пазіцыя, яна адлюстраваная ў тым, як я галасавала за гэтае рашэнне. Я галасавала за. Я лічу, што ўсё кіраўніцтва каардынацыйнай рады было б вельмі добра, каб яны праходзілі паліграф. Праходзілі, то его перыядычна. Можна і перыядычна. Я не ведаю проста, якія там стандарты дакладныя, але калі гэта трэба рабіць, напрыклад, раз на год, то трэба гэта рабіць раз на год. Я гатовая гэта праходзіць. Я падтрымлівала гэта рашэнне, вельмі шкадую, што гэтага рашэння няма. Таму што гэта зняла б вельмі вялікую долю заклапочанасцяў і беларусаў і нашых партнёраў ва ўсіх гэтых пытаннях. То есть вось дзякую насамрэч, што нагадалі. Думаю, калі буду там наступным разам у Варшаве, трэба будзе дамовіцца і прайсці паліграф як вось кіраўніца міжнароднай камісіі. І просто трэба яшчэ сказаць, што ёсць, напрыклад, у нас юрыдычная камісія, якая працуе з канкрэтнымі кейсамі беларусаў. Ёсць бюджэтная камісія, якая працуе, разумее, там усе там как бы фінансаванне і зноў жа з нейкай сенсітыўнай інфармацыяй. Таму гэтых людзей, якія маюць доступ да унутраных нейкіх дакументаў, іх даволі шмат. І таму, конечно, у ідэале, каб праходзілі ўсе чальцы, але прынамсі кіраўнікі камісій, кіраўнікі фракцый, спікер, віцэ-спікер, там кіраўнікі сакратарыята ці ўвесь сакратарыят, я лічу, што паліграф патрэбен. Тое, што вот такая сітуацыя ўвогуле здарылася ў каардынацыйнай радзе, ну вот вяртаючы да сітуацыі, ну найперш Смельнікавай, ўсё ж такі шукаюць вінаватых.
хто ў гэтым вінаваты. Любіць зараз асабліва там казаць пра Латушку. Гэта ён вінаваты, ён яе прывёў, ён яе цягнуў на гэтыя пасады і гэтак далей, гэтак далей. От ваше бачанне, от гэтай сітуацыі можна было б пазбегнуць. І калі мы кажам пра каардынацыйную раду 4-го склікання, у якую вы таксама балатуецеся, наколькі я ведаю, як там вот, как бы застрахаваць сябе, каб не было такіх сітуацый. Ну, я не думаю, что тут можна вінаваціць чалавека за тое, што ён недзе там не разглядзеў. Заднім розумам мы ўсе вельмі разумныя, да, і можам сказаць: ах, ну як так? Але якія ёсць механізмы і якія ёсць працэдуры? Вось для мяне гэта што рабіць, то есть можна заўсёды казаць там і абмяркоўваць, хто вінаваты, але гэта для мяне, ну, такая несур'ёзная, неадказная пазіцыя, да? Адказная пазіцыя гэта што рабіць у гэтай сітуацыі, каб гэта не паўтаралася. І тое, што робіцца, што каардынацыйная рада можа рабіць, гэта зноў жа працэдуры і размеркаванне вось гэтай адказнасці. Гэта рэгістрацыя юрыдычнага ліца каардынацыйнай рады, гэта каб было там права подпісу там у 2 чалавек, каб была адказная рада, якая кіруе там і сродкамі і там дзейнасцю вось гэтай НДА. І калі мы кажам, напрыклад, пра Мельнікаву, да, то я не думаю, што тут можа быць вельмі правільная пазіцыя, што бы не адбывалася там яе абараняць, але паспрабаваць зразумець, што мы можам зрабіць потым. Таму што зараз можа выглядаць, што такі кейс Мельнікава і КДБ можа яго выкарыстоўваць. Я не ведаю дакладна, што адбылося, ведаю толькі тыя факты, якія ёсць у медыа. Да? І судзячы па гэтаму, калі яны сапраўды Беларусі, калі сапраўды ёсць вось гэтыя сродкі каардынацыйнай рады, тут для мяне пытанне, а што пра гэта кажа заканадаўства Польшы? Таму што гэтыя сродкі былі, ну, па суці, выведзены з польскай арганізацыі, якая знаходзіцца ў юрысдыкцыі Польшы, і, наколькі я разумею, гэта злачынства на тэрыторыі Польшы. І таму тут павінна быць... Здзейсненая фактычна грамадзянкай Польшчы. Здзейсненая, да, грамадзянкай Польшы. І таму тут трэба, каб, мабыць, каардынацыйная рада звярталася там у пракуратуру, праваабарончыя органы менавіта Польшы, каб было расследаванне гэтага кейса. І судзячы ўжо па выніках гэтага, далей рабіць нейкія высновы. І калі мы кажам, напрыклад, што ўжо было зроблена ў каардынацыйнай радзе, да, гэта тое, што я казала, што гэта там у працэсе рэгістрацыі юрыдычнага ліца, і далей, калі можа быць там нейкае фінансаванне, нейкія праекты, гэта заўсёды, каб гэта было некалькі асобаў за гэта адказныя. То есть гэта канкрэтныя механізмы, як пазбегнуць паўтарэння такой сітуацыі ў будучым. Ну, давайте да сітуацыі, можа быць, з тым, як ідзе выбарчая кампанія. І тое, што нас чакае наперадзе вот у плане гэтай выбарчай кампаніі. Дарэчы, вось мы абмяркоўвалі сітуацыю, калі зараз мы бачым, як актывізаваліся спецслужбы лукашэнкаўскія за мяжой. І фактычна любы чалавек з пашпартам беларускім можа прыйсці і прагаласаваць. І я просто так смадуляваў такую сітуацыю, калі некалькі там воінскіх частак па загадзе камандзіра ідуць на там платформу «Тры сланы» і галасуюць за пэўныя спісы там, ці супраць пэўных спісаў. І такім чынам праводзяць агентуру ў склад каардынацыйнай рады 4-го склікання. Ну, каб прагаласаваць за агентуру ў 4-м складзе каардынацыйнай рады, трэба, каб гэтая агентура была ў спісах. А я пакуль не ведаю, ці там ёсць мы нават па каардынацыйнай радзе, дакладней па выбарах у каардынацыйную раду 3-го склікання бачылі, колькі там было скандалаў з гэтым вот так, з гэтай сітуацыяй таксама. Это тады, калі здавалася б, ну, как бы яны казалі, што мы пакараем кожнага, хто там пасмее пайсці, але вот такой агентурнай прасоўвання сваіх вось гэтых агентаў, здавалася б, не было. І то, а тут вот мы бачым, як актывізаваліся менавіта вот это па падсоўванню розных, вот па вскрыванню сваіх кансерв і ўсё астатняе.
Ну тут сапраўды я разумею, што у нас вельмі цяжкая сітуацыя і асабліва таму, што у нас па сутнасці няма нейкай службы бяспекі. Я разумею, што у нас есть Белпол, ёсць там кіберпартызаны, якія могуць дапамагаць у гэтым, якія могуць, я спадзяюся, што праходзяць там усе кандыдаты нейкія праверкі таксама, хоць гэта, мабыць, і няма гэтага ў публічным поле, але тут сапраўды вельмі мала у нас такіх дзейсных механізмаў, як гэтаму супрацьстаяць. Мы памятаем, што ў мінулым годзе там былі і нейкія DOS-атакі, і калі там недзе там 10 тысяч за некага там прагаласавалі ў 1 секунду. Я думаю, што тут гэта задача на баку, па-першае, лібера, для таго, каб тэхнічна нейкія такія штукі былі немагчымыя, ці можна было нейкім чынам ім супрацьстаяць такім, ну, вось ужо там атакам, скажем так. І другое, гэта будзе задача выбарчай камісіі, якая таксама, я думаю, што падрыхтаваная да такіх магчымасцяў, як гэта рабіць. А што да таго, што там, не ведаю, нейкія там КДБшнікі ў Беларусі маюць права голаса на выбарах каардынацыйную раду, ну так, маюць. Як беларусы, яны сапраўды маюць права голаса. Я тут бачыў у Фейсбуку не так даўно допіс ад аднаго чалавек палітыка, які ўзначальваў спіс на мінулых выбарах, у якім знайшлі шмат такой вось, ну шмат не шмат, но здаецца, ці то аднаго, ці то два чалавека дакладна з агентурнай мінулым, Вільскага я маю на ўвазе, які зараз напісаў пра тое, што да ўсё там ужо вызначана, усё куплена, усе зразумела, хто пройдзе, якія спісы, то бок та самае, там кіруе выбарчай кампаніяй усёй і ЦВК-цыкам, умоўным кажучы, па выбарах каардынацыйную раду Ярмошына 2.0, гаворачы па Прыходзьку, што платформа Лібера это ўвогуле как бы незразумела што, вот ёсць еўрапейскія правераныя, но чамусьці трымаюцца за Лібер. Всё куплена, всё вызначана, всё офісам і кабінетам, усё размеркавана. Размеркавана? Не, і гэта немагчыма. Мне падаецца, што гэта, ведаеце, такое вельмі прывычнае рашэнне, калі ўся адказнасць перакладаецца там на нейкіх вышэйстаячых там дзядзек і цёцек, якія нешта там за нас вызначаюць. Не, мне і падабаецца каардынацыйная рада, таму што сапраўды гэта орган, які выбіраюць беларусы. Мне вельмі падабаецца працаваць з ліберам, і у нас ёсць там і там іншыя праекты, да, і там магчымасці, таму што ён шчыра кажа, што ён можа забяспечыць тэхнічна так, што нават ён не будзе мець ніякага доступа да дадзеных, што гэта бяспечная платформа, бо ніводнага крымінальнага ці там адміністрацыйнага кейса за галасаванне на мінулых выбарах у каардынацыйную раду не было, рэжым нават не спрабаваў гэта прыдумаць, і мы разумеем, што платформа бяспечная. І калі б былі вызначаны, і там, не ведаю, нехта з офіса ці з кабінета кіраваў, то навошта, ну, то есть можна просто паглядзець на спісы, навошта тады наогул праводзіць нейкую выбарчую кампанію, навошта там канкураваць, з'яўляцца ў медыа, агітаваць і гэтак далей. Таму што, ну, не сакрэт, што і чальцы там офіса Святланы Ціханаўскай і аб'яднанага пераходнага кабінета ёсць там у шмат якіх спісах, да, і я б, шчыра кажучы, можа, гэта вельмі такая простая думка, што, ну, я б было б вельмі добра ведаць, а я, напрыклад, там прайду ці не прайду, нягледзячы на тое, што я там 5-я ў спісе, да, але ўсё роўна ты там хвалюешся, ты думаеш, а пройдзеш, не пройдзеш, а як далей там працаваць, а што будет там з дэлегацыяй, з міжнароднай камісіяй, там пытаюцца партнёры. Было б вельмі добра сказаць: ну окей, давайте, вы мяне запісалі, я дакладна прайду і спакойненька сабе працуем. Але не, на шчасце, такога сапраўды няма, і я думаю, што выбары ў каардынацыйную раду гэта пакуль адзіныя выбары, дзе беларусы могуць сапраўды галасаваць. Што агентура можа зрабіць у каардынацыйнай радзе, піша Сысоеў. Ну, што можа зрабіць у каардынацыйнай радзе? Патрапіць у міжнародную камісію, потым прыехаць у ПАРЭ і пачаць задвигаць, што трэба перагарнуць старонку, трэба Еўропе пачаць размаўляць з Лукашэнкам. Ён, як вон Трамп, паглядзіце, гаворыць, што он прыўкрасны прэзідэнт, кіраўнік краіны, вообще хороший чалавек, давайте
трэба з ім мірыцца, Еўропа што ж адстае. Можна задвигаць такія тэзісы. І пэўныя людзі без нават, как бы так сказать, мандата координацыйнай рады ездзяць і гэтыя тэзісы прасоўваюць. Як вы лічыце, як чалавек, які жыве ў Еўропе, як кантактуе з еўрапейскімі палітыкамі на розных узроўнях, Еўропа готовая да такога вось павароту сваёй еўрапейскай палітыкі? Ну, во-первых, я не вельмі люблю слово агентура, я не думаю, што людзі, якія адвакатуюць там, каб перагарнуць старонку, што яны адвакатура. То есть у нас ёсць я про агентуру казаў тыя, якія могуць прыйсці вот зараз у новую. Трэба таксама разумець, што ў той жа координацыйнай радзе ёсць свае, скажем так, свае працэдуры, праз якія яшчэ трэба прайсці. Па-першае, трэба, каб абралі ў координацыйную раду, па-другое, трэба, каб дэлегавалі і прагаласавалі за уключэнне ў тую ж дэлегацыю ПАРЭ, таму што ў нас гэта вызначаецца на выбарах, калі галасуе ўся координацыйная рада. І, напрыклад, вось калі там мы у нас былі да выбары, да, у нас таксама было шмат кандыдатаў, у нас былі вельмі такія жаркія дэбаты наконт там паміж кандыдаткамі, да, наконт у тым ліку палітыкі санкцый, і мы разумеем, што, напрыклад, падтрымалі там Рыту Гаціх і не падтрымалі там вось іншую кандыдатку, якая якраз сказала, што вось там трэба перамовы з рэжымам і гэтак далей. Тацяна Хоміч. І тут я думаю, што координацыйная рада ўсё ж таки праз унутраны механізм выбараў можа ўплываць на тое, хто будзе яе прадстаўляць. Што тычыцца пазіцыі еўрапейскага звязу. Сапраўды, мы вельмі баімся таго, што Еўропа ў нейкі момант скажа, ну вось глядзіце, там паспяховы, нейкіх вынікаў ён дабіваецца, давайте рабіць тое ж самае, і яны, скажем так, яны пытаюцца і даведваюцца ў нас, як мы да гэтага ставімся. Але агульнае тое, што я чую там на брыфінгах, да, з дыпламатамі, з палітыкамі, не, яны не гатовы. Мне падаецца, што нарэшце яны гатовыя 6-ы раз не паўтарыць сваю ж памылку. Пра перамовы з рэжымам, пра перагортванне, пра заняццё санкцый, таму што яны разумеюць, што зараз ужо перайдзеныя ўсе вось гэтыя чырвоныя лініі, і што калі цябе падманулі там 4 ці 5 разоў, то цябе падмануць яшчэ раз. Таму асноўная такая там думка дэмакратычных сілаў, тут я згодная, што ЗША могуць праводзіць сваю палітыку як гуманітарны трэк на вызваленне людзей. Мне не падабаецца, што з-за гэтага здымаюцца санкцыі, напрыклад, на той же там Беларусь-Калій, што ціснуць на Літву, каб яна зняла свае санкцыі, але тут яны, дзякуй Богу, трымаецца. Але задача еўрапейскага звязу гэта вызваленне ўсёй краіны і змена рэжыму. Каб побач з еўрапейскім звязам была дэмакратычная, бяспечная краіна. Без мігрантаў, без балонаў, без пагрозы вайны, без летаючых дронаў і гэтак далей. І я думаю, што Еўропа гэта дакладна таксама разумее. І на дадзены момант, я спадзяюся, што гэта і застанецца пазіцыя, яны не гатовыя і кажуць, што яны будуць падтрымліваць дэмакратычныя сілы і не пайдуць на нейкія перамовы з рэжымам. Але вось глядзіце, ну прадстаўнік народа, ну прынамсі так выглядае у нас. Петрухін? Не, Петрухіну народ піша. Народ збіраецца і піша Петрухіну. А тут вот конкретный ЗМТ картель пишем: Ковалевский прав оказался, мы должны мириться, у нас нет другого выбора, нам трэба вызвалення палітвязняў. Ну вот сапраўды вот тэзіс-то такі: мы павінны думаць про людзей, трэба выцягваць людзей якімі магчыма сродкамі. Ну вот учора Латушка у нас у эфіры сказаў: мы дамагліся увядзення санкцый у тым ліку, і дзякуючы таму, што гэтыя санкцыі ёсць чым гандлявацца за вызваленне палітвязняў. Ну то бок вызваляць трэба, а вы кажаце, вот наша пазіцыя, мы боимся, что Европа зменіць пазіцыю. Так вы не думаете про людей, скажет народ сейчас? Я могу адказаць народу, што мы змагаемся не толькі за вызваленне палітвязняў, мы змагаемся за тое, каб палітвязняў не было. І гэта две прынцыповыя розніцы. Таму што вызваленне палітвязняў, тое, што адбываецца зараз, гэта не вызваленне, гэта ратацыя закладнікаў. Адны людзі з'язджаюць,
іх выдвараюць, анулююць ім пашпарты, працягваюць рэпрэсіі, тыя, што засталіся ў Беларусі, па сутнасці гэта хатні арышт, якія не могуць свабодна перасоўвацца, якія не могуць працаваць, якія не могуць адкрыць рахункі і так далей. Гэта не свабода, гэта не вызваленне. Яны іх выкідваюць з краінаў. Я не думаю, што я буду змагацца менавіта за вось такія вызваленні людзей. І больш, чым людзей вызвалена, больш людзей пасаджана. Ёсць больш за 3000 беларусаў, якія адсядзелі поўныя срокі. Яны таксама палітвязні, і яны адсядзелі ні за што. Таму моя пазіцыя, што без спынення рэпрэсій, без дэкрыміналізацыі грамадзянскага палітычнага жыцця немагчыма казаць пра нейкую сітуацыю, змену, нармалізацыю і так далей. Так мы вызвалілі, там, не ведаю, 300-400 чалавек, крышку раней, чым яны б выйшлі, хаця яны не павінны там быць у турме, але пасадзілі яшчэ больш, і гэтага канца і края гэтаму няма. І калі мы здымем усе санкцыі, як мы будзем вызваляць наступных? Што яшчэ мы зможам прапанаваць рэжыму? А ён разглядае гэта менавіта так. Таму пазіцыя з тым жа еўразвязам, тое, што мы кажам. Беларускія праваабаронцы распрацавалі крытэрыі змены сітуацыі ў краіне і паляпшэння сітуацыі з правамі чалавека. І гэта там не толькі вызваленне палітвязняў, гэта толькі адзін з крытэрыяў. Гэта і ўмовы вызвалення, гэта і дакументы, і там, ну, вось, каб ім хаця б паперы былі, што яны вызваленыя, да? Таму што Польша ж не атрымлівае іх. Гэта спыненне рэпрэсій, спыненне новых пасадак, гэта дэкрыміналізацыя палітычнага жыцця, гэта там дзейнасць грамадскіх арганізацый. І ёсць канкрэтна распрацаваныя крытэрыі, па якіх яны рэгулярна робяць ацэнку, і яны кажуць: не, змены кардынальнай сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі няма. І тое, што мы прапаноўваем еўразвязу і адстойваем гэта, што змена санкцый можа быць не за нейкія адзінкавыя вызваленні, ці нават сотні людзей, хаця гэта вельмі важна, я вельмі гэтаму рада, што людзі выходзяць, але калі будуць нейкія змены канкрэтныя ў палітыцы, што новых людзей хаця б не будуць сажаць. Вось тады можна прыпыніць нейкія санкцыі, але не ўсе, і толькі тыя, якія ўводзіліся менавіта за парушэнне правоў чалавека ў Беларусі. Калі гэтага не адбываецца, ці калі зноў парушэнне вось гэтых дамоўленасцяў, санкцыі павінны працягваць дзейнічаць. Ну і на завяршэнне увогуле пра агульную там стаўленне, атмасферу вот гэтай выбарчай кампаніі, каардынацыйная рада, ўсё ж такі шмат людзей знакавых выйшлі на волю, дэпартаваныя, але вось яны побач з намі, і былі нейкія спадзевы, што зараз вось сваім імём, сваёй нейкай біяграфіяй, сваім нейкім такім іміджам яны ўзмацняць новую каардынацыйную раду, там пачынаючы ад Бабарыкі з Калеснікава і Біляцкага, працягваючы там і Севярынцам, і там Дашкевічам, ну і ўсімі астатнімі людзьмі, якіх мы ведаем. А яны не ідуць. Там, ладно, там нейкія там палітычныя гульні, бачанні у Бабарыкі, партыі там разам, як пажартаваў Віця Малішэўскі, наступным разам, вот, відаць, ну і іншыя. Але больш за тое, пэўныя там пазнавальныя знакавыя імёны заявілі, што мы тут все больш з гэтай песочніцай палітычнай мець справу не хочам. Я кажу пра Прокоп'ева, пра Кныровіча, пра Егорова. Дарэчы, Егоров будзе пасля вас тут адразу у эфіры у нас. Но прыйшлі новыя людзі. Яны-то прыйшлі, гэта добра, але яны невядомыя, не медыйныя ў пераважнай большасці сваёй. Як вам падаецца, як это спрацуе для каардынацыйнай рады 4-е склікання? Ці атрымаецца праз гэтую выбарчую кампанію, праз гэтыя выбары падвысіць давер да гэтай структуры? Ну, я б, конечно, была вельмі шчаслівая, каб балтаваўся і Бабарыка, і Калеснікава, і Біляцкі, і Севярынец, і ўсе палітычныя партыі, і сама заклікала іх да гэтага. І вельмі шкадую, што яны не пайшлі. Прычыны могуць быць розныя. Магчыма, неразуменне яшчэ да канца сітуацыі. Магчыма, не хапіла часу, напрыклад, там для там патэнцыйных кіраўнікоў партый правесці нейкія партыйныя з'езды, разабрацца вось з гэтымі пытаннямі. Тут розныя могуць прычыны там быць і асабістыя, і палітычныя, і арганізацыйныя, але
мне падаецца, што няма разумення, а што такое наогул каардынацыйная рада, што яна можа рабіць, чым яна можа быць карысная. То есть, напрыклад, чаму я іду ў каардынацыйную раду? Таму што я разумею, якія ў яе ёсць магчымасці. Перш за ўсё, гэта дапамога беларусам ужо зараз, праз тыя ж люксембургскія рашэнні, міжнародную адвакацыю і так далей. Па-другое, гэта фармаванне візіі новай Беларусі. Гэта рэформы, законы, тыя ж заявы аб недыскрымінацыі, мемарандум аб адмене смяротнага пакарання, слуханне па нейкіх законах. Гэта тое, што фармуе будучыню Беларусі, што палепшыць і спрасціць пераход да дэмакратыі ў будучым. І трэцяе, гэта умацаванне самого дэмакратычнага інстытута. То есть, каб каардынацыйная рада была зараз моцная, каб яна прадстаўляла беларусаў, каб яна стварала альтэрнатыву Лукашенка і яго дэлегітымізавала. То есть, для мяне каардынацыйная рада – гэта інструмент барацьбы за будучую Беларусь і барацьбы зараз супраць рэжыму Лукашенка і дапамогі беларусам. Мне вельмі шкада, што гэтага не разумеюць тыя, хто не балатуюцца ў каардынацыйную раду. І я думаю, што адной з такіх з маіх задачаў будзе больш казаць пра працу. Давер не фармуецца на словах. Давер фармуецца па справах. І калі мы больш будзем паказваць працу каардынацыйнай рады, канкрэтныя вынікі каардынацыйнай рады, чым яны дапамагаюць, і дзякую вам вялікі за вот гэтае пытанне, чым яны дапамагаюць канкрэтным беларусам, вось тады будзе давер да гэтага інстытута. Завершу нашу сустрэчу пытаннем, бо скажуць, што мы тут не звяртаем амаль увагі на тое, што пішуць нашы каментатары. Так вось, Вожык Патрыёт, прывітанне, Вожык, пытаецца: ці можна неяк прасвятліць сітуацыю, што цяпер адбываецца з народнай амбасадай на Кіпры? Бо Кіпр цяпер старшынствуе ў Еўрасаюзе. Ці можам мы данесці да Кіпра свае месседжы? Ну, такі, да, автоп. Народная амбасада Беларусі на Кіпры зараз прыпыніла сваю дзейнасць, таму што там няма прадстаўніка. Улетку мінулага года Алеся Пархоменка, якая была прадстаўніцай народнай амбасадзе на Кіпры, сышла з гэтай пазіцыі. У нас быў такі унутраная незгода з яе працай. Народныя амбасады прапаноўвалі вырашыць гэта шляхам медыяцыі, перамоваў, але не знайшлі нейкага откліка, і таму было прынята рашэнне аб тым, што Алеся Пархоменка больш не будзе прадстаўляць народную амбасаду. Мы афіцыйна яе аб гэтым папярэдзілі. Мы, я думаю, што яшчэ, таму што гэта працягваецца сітуацыя, будзем накіроўваць афіцыйныя лісты партнёрам, у тым ліку на Кіпры, да, міжнародным партнёрам, з якімі магла кантактаваць Алеся, каб праінфармаваць яшчэ, што яна зараз не прадстаўляе ініцыятыву народнай амбасады. Зараз мы не вельмі актыўна, можа, трэба было б актыўней, сапраўды, таму што Кіпр гэта важная краіна. Шукаем замену, каб у нас быў новы прадстаўнік менавіта ў нашай структуры народных амбасадаў, каб можна было гэтую працу працягваць. Але тое, што зараз Алеся, сышоўшы, стварыла дэмакратычную амбасаду, тое, што яна выкарыстоўвае дамен вельмі падобны Беларусь Аброуд да дамена народных амбасадаў, тое, што яна незаконна выкарыстоўвае лагатып народных амбасадаў, які з'яўляецца зарэгістраваным таварным знакам, зарэгістраваных для народных амбасадаў, тое, што яна выкарыстоўвае дызайн, бланк і неяк там прадстаўляецца як народная амбасада, гэта вельмі падобна да махляства, і я думаю, што народная амбасада, нягледзячы на тое, што гэта не зарэгістраваная ініцыятыва, але мае права бараніць сабе у тым ліку ў юрыдычным поле праз законы краіну. Дзякуй вялікі. Ну што ж, завяршаем нашу сённяшнюю размову, але ў любым выпадку мы будзем сачыць як за ўсёй выбарчай кампаніяй каардынацыйную раду, так і за выбарчай ініцыятывай і спісу, які ўваходзіць спадарыня Александра, і за яе асабістым палітычным шляхам, бо сапраўды яе дзейнасць прыцягвала сваю увагу на пасадзе кіраўніцы міжнароднай камісіі каардынацыйнай рады. Дзякуй вялікі яшчэ раз, да сустрэчы, жыве Беларусь. Дзякуй вялікі і спадзяюся, што будзеце падтрымліваць еўрапейскі выбар. Дзякуй.